Вітаем вас у эфіры Беларусь-3 навіны культуры на календары 22 мая. І гэтым разам мы раскажам, дзе можна знайсці фальшывыя грошы. Азнаёмімся з праграмай нацыянальнага фестывалю беларускай песні і паэзіі «Маладзечна-2018», агучым цікавыя праекты тэлеканала «Беларусь-3» і даведаемся пра все асаблівасці сёлетняга свята мастацтва музы Нясвіжа ад маэстра Михаіла Фінберга. Пра гэта і шмат іншага далей у выпуску. Заўтра ў мастацкай галерэі Універсітэт культуры, што ў Палацы Рэспублікі, распачнецца выстава творчых дасягненняў навучэнцаў дзіцячых школ мастацтва ў Беларусі. Яна пройдзе ў рамках Міжнароднага тыдня мастацкай адукацыі ЮНЕСКА. Гэта першы ў Беларусі праект, у рамках якога усім дзіцячым школам мастацтва нашай краіны была магчымасць прадставіць дасягненні сваіх вучняў. На выставе будуць прадстаўлены работы навучэнцаў школ мастацтваў з Бялынічаў, Віцебска, Драгічына, Навагрудка, Паставаў і іншых. А зараз ад нашых калег даведаемся, якія яшчэ культурныя падзеі адбываюцца гэтымі днямі ў нашай краіне. Эту мы куклу готовили на конкурс на соломяную ляльку. Она у нас взяла первое место на областном конкурсе. А яшчэ пеўні з ажурнымі крыламі, капелюшы з кветкавымі кампазіцыямі і нават жарабя са сваёй матуляй. Саламяныя сцяблінкі ў руках Алены быццам растаюць і становяцца паслухмянымі. Жанчына зараз нават і не памятае, колькі работ у партфоліо. За 7 гадоў майстар прызвычаілася хутка сплятаць саломку ў адмысловыя вырабы. Сложно, когда ты не знаешь. А когда ты уже знаешь, ничего сложного нету. Просто завораживая и окунаешься все вот это. И хочется сделать побыстрее, чтобы получить вот этот результат и то, что ты задумал. Любы саламяны шэдэўр пачынаецца са снапоў. Нарыхтоўваюць запасы саломы на зіму майстры звычайна ў жніўні падчас жніва. Рабочы матэрыял высушваюць, затым сартуюць па даўжыні і таўшчыні. І толькі перад выкарыстаннем мыюць і адбельваюць. Праўда, сама Алена больш любіць працаваць з натуральным, неапрацаваным матэрыялам. Если соломка отбеливать соломку, она получается какая-то белая, неестественная. У нее нету такой вот натуральной желтизны. Ну и что, если честно сказать, вот мы не знаем такого секрета, чтобы отбеленная соломка сохраняла свой первоначальный вид, чтобы она не темнела. Саламяных спраў майстры часцей за ўсё самавучкі, таму сыравіну кожны рамеснік рыхтуе па ўласным рэцэпце. А вось узор для пялёсткаў і элегантных капелюшоў заўсёды можна падгледзець на майстар-класах. Урокі па сплятанні жоўтых сцяблінак дае і Алена. Зараз яна разам са сваімі вучаніцамі рыхтуе да лета ўпрыгажэнні з натуральнага материалу. Никто практически из них соломку в руках не держали и дела с ней не имели. А здесь, когда пришли, им хочется что-то сделать. Вот шляпу, допустим, захотелось, они сделали. Потом захотелось им цветочки сделать, они сделали себе. Лето для майстроў, тым ліку і крупскіх, самы час рыхтаваць конкурсныя работы. Вось толькі сакрэт, як са звычайнай саломы з палёў цэнтральнага рэгіёна стварыць сапраўдныя шэдэўры, так і застанецца ў кожнага майстра пры сабе. Заўтра ў Рэспубліканскім тэатры беларускай драматургіі адбудзецца прэзентацыя новага альбома беларускага баяніста Анатоля Тарана «Сова». Яго праграма даволі разнастайная. Гэта творы ў жанрах фальклору, французскага мюзетта, джаза і авангарда. Разам з Анатоліем выступіць швейцарскі баяніст Ів Мулен. Ён сыграе частку праграмы сольна, а завершыцца канцэрт дуэтнымі кампазіцыямі. Пасля Мінска праграма будзе паказана ў Слуцку, таксама ў гарадах Расіі, Італіі і Швейцарыі. Далей пазнаёмся з падзеямі, што адбываюцца па-за межамі нашай краіны. На старажытнай яўрэйска-іспанскай сефардскай мове размаўляюць усяго некалькі соцень чалавек. Каб захаваць яе для нашчадкаў, Каралеўская акадэмія іспанскай мовы вырашыла адкрыць сваё падраздзяленне ў Тель-Авіве. На сефардскай мове размаўлялі яўрэі, якіх выгналі з Іспаніі і Партугаліі ў 1492 годзе. Яна нагадвае сярэднявечны іспанскі, некаторыя словы запазычаны з іўрыту. Сёння старажытная мова знаходзіцца на мяжы поўнага знікнення. Гэтая мова змяшалася з мовамі краін, у якіх апынуліся выгнаннікі. Турцыі, Балканы і, вядома, Паўночнай Афрыкі, дзе гавораць на дыялекце яўрэйска-іспанскай мовы.
Каб захаваць мову, яе неабходна выкарыстоўваць. Таму на нацыянальным іспанскім радыё ўжо 32 гады выходзіць штотыднёвая перадача на сефардскай мове. У ёй вядуча распавядаюць пра гісторыю сефардаў, зачытваюць вершы і прайграюць музыку. Nosotros llevamos muchos años trabajando, al igual que muchos... Мы, як і многія іншыя па ўсім свеце, шмат гадоў працуем, каб пра яўрэйска-іспанскую мову даведаліся. Мы перадаем гэтую мову ў вуснай форме. Que es también como se aprende esta lengua. Каралеўскую акадэмію іспанскай мовы, якая стала ініцыятарам адкрыцця акадэміі мовы сефардскай, заснавалі ў 1713 годзе. Яе задача захаваць іспанскую мову ў краінах, дзе на ёй размаўляюць. Падраздзяленні акадэміі ёсць па ўсім свеце, уключаючы Калумбію, Мексіку і экватарыяльную Гвінею. Нацыянальны фестываль беларускай песні і паэзіі «Маладзечна-2018» пройдзе 8-9 чэрвеня. Асноўныя мерапрыемствы будуць прымеркаваны да года малой радзімы. У выставачнай зале Палаца культуры «Маладзечна» адкрыецца выстава «Наша малая радзіма» вачамі мастакоў свету, дзе будуць дэманстравацца працы ўдзельнікаў пленэру «Святасць зямлі беларускай». Сёлета праграма фестывалю ўключае таксама другі і трэці туры нацыянальнага конкурсу маладых выканаўцаў беларускай эстраднай песні. Урачыстае адкрыццё форуму адбудзецца на сцэне летняга амфітэатра ў выкананні салістаў Нацыянальнага акадэмічнага канцэртнага аркестра пад кіраўніцтвам народнага артыста Беларусі Михаіла Фінберга прагучыць канцэрт «Мелодыя лёсу», прысвечаны 80-годдзю з дня нараджэння народнага артыста СССР і Беларусі Ігора Лучанка. Тэлеверсіі канцэрту пакажа тэлеканал «Беларусь-3». Сёння ў 20:20 у эфіры «Беларусь-3» можна ўбачыць дакументальны фільм Міхась Пазнякоў «Слова паэта». Стужка рэжысёра Ігара Чышчэні пазнаёміць тэлегледачоў з творчасцю вядомага беларускага дзіцячага паэта, з яго малой радзімай і крыніцай натхнення, а таксама грамадскай дзейнасцю ў якасці старшыні мінскага гарадскога аддзялення Саюза пісьменнікаў Беларусі. Дакументальны фільм Міхась Пазнякоў «Слова паэта» глядзіце сёння ў 20:20 на тэлеканале «Беларусь-3». Прыслухайся, у роўным спеве жытным пранізлівая, дзіўная туга. Кранае сэрца голас старажытны, вякоў мінулых тайная смуга. У Нацыянальным гістарычным музеі разгарнулася выстава «Зладзейскія грошы» або «Гісторыя фальшываманецтва». Яна падрыхтавана сумесна з Міністэрствам унутраных спраў і гістарычным факультэтам Беларускага дзяржаўнага універсітэта. У экспазіцыі прадстаўлены фальшывыя манеты і банкноты, дакументальныя вытрымкі пра найбольш вядомыя справы фальшываманетчыкаў, інструменты для падробкі манет і банкнотаў, антыкварныя падробкі. З мэтай параўнання большая частка падробак размешчана поруч з арыгіналамі. Вялікая ўвага ў экспазіцыі надаецца тэме крымінальнай адказнасці за фальшываманецтва ў розны перыяд гісторыі ад сярэднявечча да сучаснасці. У Віцебскім абласным краязнаўчым музеі гэтымі днямі працуе выстава «Віцебск. Час нямых зорак». Яна прысвечана гісторыі развіцця беларускага кінематографа ў перыяд з 90-х гадоў 19-га стагоддзя да канца 30-х гадоў 20-га. У экспазіцыю ўвайшлі натуральныя экспанаты з музеяў, архіваў і прыватных калекцый, а таксама унікальныя віцебскія кінаафішы пачатку 20-га стагоддзя з літоўскага архіва літаратуры і мастацтва. Яны дэманструюцца ў Беларусі ўпершыню. Выстава працуе да 30 чэрвеня. Сёння ў праекце «Майстэрня. Гісторыя аднаго мастака» мы пазнаёмім вас з творчасцю Ільі Маланава. Ён працуе ў галіне станкавага і манументальна-дэкаратыўнага жывапісу. Працуе ў Беларускай дзяржаўнай акадэміі мастацтваў на кафедры манументальна-дэкаратыўнага мастацтва. Акрамя таго, Ілля Маланаў пэўны час супрацоўнічаў з кінастудыяй «Беларусь-фільм» у якасці мастака-пастаноўшчыка. Праграму «Майстэрня. Гісторыя аднаго мастака» глядзіце сёння ў 22:25 на тэлеканале «Беларусь-3». Я могу схватиться и корабль макет подделать, и кораблик нарисовать, и мотоцикл, и машину, и портрет. В кино везде темпы. Это скорость. Кино ненавидит тормозов. Заўтра ў культурнай прасторы ОК-16 можна ўбачыць спектакль «Крыжовы паход дзяцей». Рэжысёр Юрый Дзівакоў стварыў маляўнічы тэатральны праект,
які распавядае рэальную сярэднявечную гісторыю пра крыжовы паход дзяцей. У спектаклі яна ператвараецца ў роздум над сталеннем чалавека, дзе першы самастойны выбар – гэта рашэнне сысці ў невядомасць. Паход становіцца сімвалам існавання ўсяго чалавецтва, якое ішло ў дарослае жыццё, але памірае пад сцягам ідэй і вераванняў. Скульптар Сергей Гумілеўскі створыць бюст Якуба Коласа для Цяньцзінскага універсітэта замежных моў у Кітаі. Яго эскізны праект прызнаны лепшым з 8 заявак у адпаведным конкурсе. Таксама журы вызначыла пераможцу конкурсу эскізных праектаў мемарыяльнай дошкі вядомаму беларускаму кампазітару Ігару Паліводзе ў Мінску. Ім стаў скульптар Алесь Шаціла. У доме Ваньковіча ў Мінску працуе выстава Ольгі Савіцкай «Сны аб мінулым». Тут прадстаўлена серыя акварэльных работ, прысвечаных гісторыі архітэктуры Беларусі. Большасць сюжэтаў прысвечана агульнай польска-беларускай гісторыі. Асаблівасцю выставы з'яўляецца выкарыстанне тэхналогій дапоўненай рэальнасці. Кожны наведвальнік, у якога на смартфоне ўсталявана спецыяльная праграма, пры навядзенні смартфона на карціну зможа ўбачыць дадатковую выяву. Гэта можа быць сучаснае або гістарычнае фота адлюстраванага на карціне аб'екта або кароткае відэа. З 24 па 26 мая ў Нясвіжы адбудзецца 23-е па ліку свята мастацтваў «Музы Нясвіжа». На працягу ўсёй гісторыі свята яго мастацкім кіраўніком з'яўляецца народны артыст Беларусі Михаил Фінгер. Ён і распавёў пра ўсе асаблівасці сёлетняга свята ў Нясвіжы. Вітаем, Михаил Яковлевич. У 23 раз збяруцца ў гэтым годзе «Музы Нясвіжа». Фэст ставіць сваёй мэтай аднаўленне некалі страчанай беларускай музыкі. За гэтыя гады колькі твораў вярнулася да слухача? Калі першы раз я прыехаў у горад Нясвіж і расказаў, што у нас ёсць такое жаданне, вельмі перажываў, таму што я баяўся, прыйдуць ли слухачы на канцэрт. Вось па сённяшні дзень мы ні на адзін канцэрт не можам знайсці тую колькасць квіткоў, якая патрабуецца на той ці іной фестываль. І сёння к нам ужо прыходзяць не тыя людзі, якія тады прыхадзілі маленькімі, а ўжо іх дзеткі прыходзяць на фестываль. І гэтым я вельмі ганаруся. Дарэчы, это не ўсе ведаюць. Да фестываля ў горадзе Нясвіжу мы падрыхтавалі 23 журналы аб беларускай музыкі і менавіта той музыкі, якую мы першы пачалі выконваць на Беларусі і выконваем па сённяшні дзень. Музыка, якая гучыць на фэсце, спецыфічная, не эстрадная, не лёгкая, і слухач павінны быць падрыхтаваны да яе. У нас працуе музыколагам Ольга Дадзёва, прафесар, доктар навук. Яна столькі ўлажыла сваё сэрца, каб усе тыя людзі, якія прыходзяць на нашы канцэрты, разумелі, чаго не прыходзяць і чаму трэба прыйсці на наступны год, што я не наберуся слоў, каб выказаць все словы падзякі гэтай цудоўнай і высокапрафесійнай жанчыны. Колькі год вы ўжо збіраеце старадаўнія музычныя творы? Ці засталіся ў архівах калектыву тыя, якія яшчэ чакаюць свайго выканання? Шмат яшчэ ёсць, но сразу ўсё паказваць нельга. Таму што трэба даставіць на наступны год, каб праз 2 гады, праз 3 гады они былі напісаны кампазітарам ці для фартэпіана, ці іншыя нейкага музычнага інструмента. Мы гэты все партытуры пералажылі пад маленькія калектывы, якія працуюць у складзе нашага калектыва. Это і струнны аркестр, это і наш хор, это ансамбль флейтыстаў, ансамбль кларнетыстаў, ансамбль трубачоў. І ўсё разам гэта атрымаецца заслужаны калектыў, нацыянальна-акадэмічны канцэртны аркестр Рэспублікі Беларусь. Муза Нясвіжа гэта ж не толькі канцэрты, гэта яшчэ і іншыя мерапрыемствы. Это музычныя канцэрты розных накірункаў. Гучыць і сучасная музыка, і сучасны джаз, і музыка другіх векоў. Это все падабаецца. Таму я это так і доўжу это. Я задаволены тым, што ў нас есть такая магчымасць гэта рабіць. Год малой радзімы. Гэта будзе неяк адзначана на музах Нясвіжа. Тыя жыхары, якія жывуць на маленькай радзіме, павінны ведаць свой край, павінны любіць свой край і павінны забяспечыць, каб гэта все засталося на доўгія гады. Хацеў бы сказаць вялікую падзяку ўсім жыхарам за тое, што яны з'яўляюцца лепшымі прыхільнікамі. Дзякуй і да сустрэчы ў Нясвіжы. І сёння на гэта ўсё. Глядзіце навіны культуры не толькі на тэлеканале Беларусь-3, але і на нашым YouTube-канале. Разам з намі будзьце ў курсе самых значных падзей. Да сустрэчы.